Кніга Йова, раздзел 5. Дык крычы, калі ёсць той, хто табе адкажа, да каго са святых звернешся ты? Бо бязглуздага забівае гняўлівасць, а неразумнага губіць зайздрасць. Я бачыў бязглуздага, трывала ўкаранёнага і пракляў я дом яго ў той жа час. Далёка будуць сыны яго ад збаўлення, і будуць іх штурхаць у браме, і не будзе таго, хто б выбавіў. Ураджай яго з'есць галодны, а самога яго ўзброены схопіць, і прагныя вып'юць багацце яго. Бо не з пылу бярэцца няшчасце, і не з зямлі вырастае пакута, але чалавек спараджае працу, як птушкі ўзнімаюцца ў палёт. З гэтай прычыны я буду прасіць Господа і ўзнясу прамову сваю да Бога, які чыніць вялікае і недаследнае, і дзівоснае без ліку, які дае дождж на аблічча зямлі і абмывае водамі палеткі, які пакорлівых ставіць высока, а тужлівых падтрымлівае выратаваннем, які разбівае намеры ліхадзеяў, каб не змаглі рукі іх выканаць тое, што пачалі, які ловіць мудрых у хітрасці іх і змову нягоднікаў разбівае. Днём яны забягуць у цемру, і быццам уночы будуць навобмацак ісці апоўдні. Затое ён выратуе няшчаснага ад меча вуснаў іх і ад рукі пераследніка беднага, і будзе спадзяванне няшчаснаму, несправядлівасць жа закрые рот свой. Шчасны чалавек, якога дакарае Бог. Дык ушчуваннем усімагутнага не пагаджай, бо ён раніць і лечыць, ён б'е, і рукі яго аздараўляюць. Ад 6 бед збавіць цябе, і ў 7 раз не кране цябе няшчасце. У голад ён выбавіць цябе ад смерці, а ў час вайны ад рукі меча. Усцеражэшся ты ад бізуна языка і не збаішся спусташэння, калі яно прыйдзе. У час спусташэння і голаду будзеш ты смяяцца, ды не будзеш баяцца звяроў зямных. Але з камянямі палявымі дамова твая, і звяры зямныя будуць да цябе прыязныя. І ты даведаешся, што палатка твая ў супакоі, і наведваючы жытло сваё, не дапусціш памылкі. І даведаешся таксама, што насенне твоё будзе шматлікае, і нашчадкі твае быццам зелле зямное. І ўводзіш у магілу ў гадах саспелых, як ставіцца сноп пшаніцы ў час свой. Вось, як мы даследавалі гэта, так і ёсць. Паслухай гэта і сам зразумей для сябе.